12 снежня, чацвер. Вітаю, шаноўнае спадарства. З вами Віталь Ціўчык, гэта Белсадзум. І сёння ў нас. Дні Беларусі ў Брусэлі. Вялікая канферэнцыя з прэзідэнткай Еўрапарламенту. Праціўнікаў Башара Аль-Асада узброівала Беларусь. Шакавальныя звесткі беларускага расследавальніцкага цэнтру. Першы народны паэт за часоў Лукашэнкі. Узурпатар узнагародзіў аўтара словаў свайго гімну. Беларусам не патрэбная імперская Расія, каб паказваць нам, як жыць і што рабіць, заявіла ў Брусэлі Святлана Ціханаўская. Сёння ў сталіцы Аб'яднанай Еўропы праходзіць адмысловая канферэнцыя з нагоды Дзён Беларусі. У падзеі ўзялі ўдзел прэзідэнтка Еўрапарламенту Роберта Мецоля, а таксама еўрапейскія дэпутаты і дыпламаты. Мой калега Руслан Ігнатовіч паразмаўляў з еўрадэпутатам ад Польшчы Міхалам Кабоскам на палях канферэнцыі. Добрый дзень, пан Міхал. Якія вынікі сённяшняй канферэнцыі і як вы яе ацэніце? Ja jestem bardzo zadowolony, że doszło do takiej konferencji. Я вельмі задаволены тым, што адбываецца такая канферэнцыя. Гэта беспрэцэдэнтная сітуацыя ў Еўрапарламенце, хаця мы ўжо шмат разоў займаліся справамі Беларусі, але беларускія дні вольнай Беларусі ў Еўрапарламенце арганізаваныя ўпершыню. І сёння пікавым момантам усяго гэтага тыдня была канферэнцыя найвышэйшага рангу, бо ўдзельнічалі старшыня Еўрапарламенту Роберта Мецоля, еўракамісарка Марта Кос, якая адказвае за пашырэнне еўразвязу ў новай еўракамісіі, ды абраная прэзідэнтка Святлана Ціханаўская. То бок сёння з намі была вельмі вялікая група, больш за 100 асобаў, і мы гаварылі пра ўсе складаныя тэмы. Складаныя тэмы на сёння, звязаныя з рэпрэсіямі ў Беларусі, звязаныя з нелегальным утрыманнем зняволеных, звязаныя з нелегітымнымі выбарамі, якія Лукашенко рыхтуе напрыканцы студзеня. Але з другога боку, цягам гэтага тыдня вельмі важнаю была размова пра тое, як падрыхтавацца да новай будучай Беларусі, як падрыхтаваць асноўныя структуры беларускай дзяржавы, якіх сёння няма, так, каб Беларусь магла быць эфектыўнай дэмакратычнай дзяржавай. Дэмакратычным панствам. А што на дадзены момант робіцца Еўропай для вызвалення беларускіх палітвязняў? My o tym mówimy przy każdej okazji. Мы гаворым пра гэта пры кожнай нагодзе. Мы выкарыстоўваем рознага кшталту інструменты ціску, якія мы маем у Еўрапарламенце. У верасні мы прынялі чарговую рэзалюцыю ў дачыненні Беларусі. І ў ёй мы патрабуем ад Лукашэнкі неадкладна вызваліць больш за 1000 палітвязняў, пра якіх мы ведаем. Мы гэта рабілі, робім і будзем рабіць. Мы палітычная інстытуцыя, мы не маем наўпроставых рычагоў ціску, але мы маем рычагі ціску, напрыклад, на еўракамісію, асабліва на еўракамісію, каб абдумваліся чарговыя санкцыі, каб фіналізаваліся чарговыя санкцыі і ўшчыльняліся ўжо існыя санкцыі, каб рэжыму Лукашэнкі было найцяжэй. Istnieją tak, by reżim Łukaszenki miał najtrudniej. Многія беларусы сутыкаюцца з праблемай атрымання шэнгенскіх візаў. Ці разглядаюцца пытанні, як спрасціць гэтую працэдуру? Nie mogę wypowiadać się w imieniu władz europejskich i Я не магу гаварыць ад імя еўрапейскіх уладаў або ад імя польскага ўраду. Я асабіста разумею і ведаю, наколькі цяжкая цяпер сітуацыя на беларуска-польскай мяжы. Але не таму, што беларусы хочуць ехаць у Польшу, а таму, што рэжым Лукашэнкі прывозіць на мяжу уцекачоў, людзей, якія ўцякаюць з далёкіх краінаў, з краінаў пераважна азіяцкіх. І з гэтай прычыны Польша ўзмацняе межы, з гэтай прычыны ўводзіць шмат рознага кшталту абмежаванняў. І нельга гэтага не разумець. Польшча мусіць бараніць свае межы, але адначасова не можа ставіць перашкодаў тым, хто вымушаны ўцякаць з Беларусі, каб ратаваць сваё жыццё, здароўе і сваю сям'ю. Я перакананы, што гэта будзе працягвацца, і ў такіх выпадках мяжа будзе адкрытая, як Польшча была адкрытая да гэтай пары. Сотні тысячаў беларусаў жывуць у Польшчы разам з намі, і вельмі добра, што так адбываецца да таго часу, калі яны змогуць вярнуцца на сваю вольную радзіму. Мы мусім быць тым месцам, тым прытулкам, дзе яны могуць бяспечна жыць і працаваць. Którym bezpiecznie będą mogli żyć i pracować. Вельмі цяжкая сітуацыя ў беларусаў з легалізацыяй у Літве. І я бы тут хацеў спытаць вас пра кейс спадара Васіля Верамейчыка. Гэта беларускі добраахвотнік, які змагаўся за свабоду і незалежнасць Украіны. Пазней ён паехаў у Літву да сваёй сям'і, не мог ужо вярнуцца ва Ўкраіну і не змог легалізавацца ў Літве. Пазней вядома, што было. Быў В'етнам
і дэпартацыя адтуль яго ў Беларусь. Зараз Васілю Верамейчыку пагражае смяротнае пакаранне. Ці абмяркоўвалі вы на канферэнцыі гэты кейс? Nie, o tym konkretnym przypadku, wstrząsającym, jak słyszę, przypadku. Не, пра гэты канкрэтны выпадак, шакавальны выпадак мы не гаварылі, але да такіх выпадкаў, да такіх гісторыяў увогуле не павінна даходзіць. З еўрапейскага пункту погляду, з пункту погляду дэмакратыі, кожнае чалавечае жыццё каштоўнае. Мы маем абсалютна іншы падыход, чым Пуцін і Лукашенка. Для іх чалавек нічога не значыць. Адзінка — гэта нішто. Гэта савецкая ментальнасць, у якой яны жывуць. Для нас кожнае чалавечае жыццё надзвычай каштоўнае, яно вымагае аховы і абароны. І не павінна даходзіць да такіх сітуацыяў, што з краіны еўразвязу хтосьці едзе ў краіну, дзе яму пагражаюць экстрадыцыя і турма, ці то ў Беларусі, ці то ў Расіі. Дзякую вам вялікі за гэтую размову. Гэта быў Міхал Кабоска, намеснік старшыні дэлегацыі па сувязях з Беларусю ў Еўрапейскім парламенце. Для вас працаваў Руслан Ігнатовіч. На 3 месяцы арышту асудзілі ў Бабруйску мужчыну, які выкінуў з 7-га паверху сабаку. Крымінальную справу разгледзеў раённы суд. Здарэнне адбылося ў верасні. Падчас застолля з алкаголем сабака падышоў абнюхаць госця, і гэта раззлавала мужчыну. У выніку падзення жывёла загінула. Пра іншыя падзеі ў нашым аглядзе. Пенсіянерку Ганну Стражевіч, якая актыўна пісала лісты палітзняволеным, асудзілі на 4 гады калоніі. Закрыты працэс у судзе Менскага раёну працягваўся амаль месяц. Лукашэнкаўская суддзя Вікторыя Паляшчук прызнала пенсіянерку вінаватай паводле 4 крымінальных артыкулаў, у тым ліку ў нібыта спрыянні экстрэмісцкай дзейнасці. У працы сервісаў платформы Мэта адбыўся маштабны збой. Увесь мінулы вечар фіксаваліся збоі ў Фейсбуку, Інстаграме, Уоутсэпе. Карыстальнікі па ўсім свеце скардзіліся на нязвыкла павольную працу, а таксама праблемы з адпраўкаю паведамленняў, загрузкаю фота і відэа. Прычынаў глобальнага збою пакуль не называюць. Расійская кік-шэрынгавая кампанія МТС Юрент купіла беларускага распрацоўніка электрасамакатаў і софту Eleven. Як паведамляе сайт rbc.ru, са спасылкаю на прадстаўніка кампаніі, эксперты ацэньваюць угоду на 6-8 мільёнаў долараў. Плануецца, што беларускія кадры будуць працаваць у аб'яднанай кампаніі. Настаўнікі ў расійскіх школах заняліся спальваннем, цытата, атрыбутаў заходняй культуры. Указанне правесці такую нібыта патрыятычную акцыю і выкласці фота ды відэа справаздачы ад імя прапуцінскай партыі «Единая Расія» даў беларускі мастак Уладзіслаў Бохан. Гэта ўжо 3-я акцыя праекту, які мае за мэту спраўдзіць узровень фашызацыі грамадства ў Расіі. Гаспадарства. Яшчэ больш інфармацыі можна знайсці, перайшоўшы па QR-кодзе на вашых экранах і маніторах на наш тэлеграм-канал. Подписывайтеся і чытайце інфармацыю, якую рыхтуюць нашыя калегі. Таксама заглядайце на нашу інтэрнэт-старонку bielsat.eu. Аднак перадусім памятайце пра ўласную бяспеку. І да іншай тэмы. Засадам толькі на словах Лукашенка дапамагаў узброіваць сірыйскіх паўстанцаў, піша беларускі расследавальніцкі цэнтр. Паводле журналістаў, узбраенні з Беларусі траплялі да праціўнікаў сірыйскага дыктатара. У 2015 годзе Беларусь адправіла ў Балгарыю 240 пераносных супрацьтанкавых ракетных пускавых сістэмаў «Конкурс» і 140 ручных гранатамётаў. Агульная сума пастаўкі склала амаль 40 мільёнаў еўраў. У тым жа годзе Балгарыя перадала 136 такіх жа сістэмаў Злучаным Штатам і яшчэ 80 Саудаўскай Аравіі. Эксперты кажуць, што для патрэбаў амерыканскага і саудаўскага войскаў савецкія супрацьтанкавыя ракетныя комплексы не мелі вялікага значэння. Але вядома, што гэтым часам Злучаныя Штаты выконвалі праграму ўзбраення сірыйскай апазіцыі. Пры гэтым Лукашенка заўсёды падтрымліваў сірыйскага дыктатара Башара Аль-Асада і заяўляў пра, цытата, «добрыя людскія стасункі з ім». Гаспадарства. Да нашай праграмы далучаецца Станіслаў Івашкевіч, кіраўнік беларускага расследавальніцкага цэнтру. Стас, вітаю цябе. Вітаю. Калі мы кажам пра гэтыя комплексы «Конкурс» і гранатамёты АГС-17, яны ж зробленыя ў Расіі. Як удалося ўстанавіць беларускі след гэтай зброі ў сірыйскіх паўстанцаў? Гэта ўдалося ўстанавіць паводле справаздачы, в якую
Болгарія падае ў рамках дамовы аб нераспаўсюдзе пэўных аб кантролі за распаўсюдам узбраення, і там была раптам ні з таго ні з сяго пастаўка ў 2015 годзе даволі буйная вось гэтых перадусім ПТРК, конкурс супрацьтанкавых ракетных комплексаў, і таксама гэтых гранатамётаў было выдадзена дазволаў на 120 з нечым мільёнаў долараў. У 2015 годзе яны паставілі іх на 36 мільёнаў долараў у Балгарыю, і гэтая ж колькасць у тым жа годзе сышла у Злучаныя Штаты і ў Саудаўскую Аравію, дзве краіны, якія не карыстаюцца савецкімі ўзбраеннямі для сябе. Это дзве, ЗША відавочна, а Саудаўская Аравія таксама вельмі мадэрнізаваная армія, якая траціць вялікія грошы і мае вялікія сродкі для ўзбраення сябе найнавейшымі амерыканскімі сістэмамі ўзбраення. З вашага расследавання вынікае, што Беларусь прадавала ўзбраенне ў Балгарыю, тая прадавала ЗША і Саудаўскай Аравіі. А ўсё ж такі, як зброя апынулася ў сірыйскай апазіцыі? Па-першае, адзін след менавіта паміж сірыйскімі паўстанцамі і гэтымі пастаўкамі з Беларусю выявіўся дзякуючы таму, што у Балгарыі на палігоне падчас тэставання вось менавіта такіх жа ПТРК, якія пастаўляла Беларусь, амерыканскі ваенны інструктор падарваўся з-за нейкай дысфункцыі ва ўзбраенні. Ягоная сям'я падала ў суд на гэтую кампанію, і, па-першае, гэтая кампанія – это падрядчык Пентагону, і, па-другое, у рамках гэтай судовай справы яны былі вымушаныя абнародаваць некаторыя імейлавыя перапіскі гэтай кампаніі, дзе гэтаму інструктару пішуць, што, значыць, на наступным тыдні ты, значыць, в Балгарыі на палігоне, а на гэтым тыдні, выбірае сам чацвер ці пятніца, дамоўлена ў Беларусі, што ты трэніруешся ў Беларусі. Вось. Ну і потым ужо на падставе гэтага выданне BuzzFeed, я нагадаю, што гэтае расследаванне я рабіў, працуючы на тэлеканале Белсат у 2017 годзе. Ось, і тады жа это было частка вялікага праекта OCCRP под назвай Making a Killing, дзе расказвалася пра гэтую, дзе агулам было знойдзена больш за 2 мільярды долараў узбраення вартасцю больш чым 2 мільярды долараў, якія пастаўляліся такім чынам сірыйскім паўстаннем, паколькі беларускі кавалак 36 мільёнаў быў не такі значны, як астатні, яго OCCRP в свою асноўную публікацыю не ўключыла, і, адпаведна, тое расследаванне, выпушчана на Белсаце, у 2017 годзе выйшла па-за радарам. Але па выніках гэтай публікацыі OCCRP, бадай, BuzzFeed, такое амерыканскае выданне, брала каментары ў высокапастаўленых амерыканскіх чыноўнікаў, якія ў пераліку праз коску назвалі і Беларусь сярод тых краін, у якіх яны закупалі зброю для гэтай праграмы. Ну і зноў гэтыя несастыкоўкі з афіцыйнай рыторыкай. Гэта узгадваецца сітуацыя з Азербайджанам і Арменіяй, калі таксама Лукашенка пастаўляў узбраенне Азербайджану, а Арменія нібыта хаўрушніца ў рамках АДКБ. Хіба не першы раз нешта такое адбываецца? Так, але я асабіста, маё меркаванне, я бы ставіўся вельмі скептычна да таго, што Александр Лукашенко можа нешта рабіць на рынку ўзбраення без расеяў, улічваючы тое, наколькі важная Расія для гэтага бізнесу, не толькі, дарэчы, для Беларусі, але і для сям'і Александра Лукашэнкі, таму што мы бачым, што вельмі многа самых такіх дарагіх паставак адбываюцца па схеме альбо калі Расія заменяе, значит, нейкія беларускія ўзбраенні на больш новыя, альбо калі Расія спісвае старыя свае ўзбраенні і адпраўляе іх на мадэрнізацыю ў Беларусь, якую ажыццяўляюць часта альбо прыватныя цалкам беларускія кампаніі, якая, беларуска-мальтыйскія кампаніі, у прыватнасці як Белтэк-эксперт, які належаў Владзіміру Певцеву, альбо беларуска-расійскім таксама прыватным кампаніям, якія зарабляюць, адпаведна, прыватныя прыбыткі за кошт вось гэтага спісанага расійскага ўзбраення. Таму, яшчэ раз кажу, вельмі малаверагодна, што Александр Лукашенко рабіў бы нешта мала того, што без ведама, але яшчэ і насуперак інтарэсам Расіі. Вось, таму мы далей можам толькі спекуляваць, што у Расіі з Арменіяй пагоршыліся стасункі
пасля прадэмакратычнай рэвалюцыі у Арменіі. Гэтак жа сама і інтарэсы расійскія у тым, каб падтрымліваць паўстанцаў, можна гадаць таксама настолькі ж загадкава, напрыклад, для адмыслоўцаў, з которымі я размаўляў у 2017 годзе, рыхтуючы першае расследаванне на гэты конт, што чаму расейцы не дазволілі сірыйцам, напрыклад, сірыйскім уладам, Башару Асаду, калі ён уже перамог, чаму не дазволіў ім дадушыць Ідліб. Тады расійскія ўлады матывавалі гэта тым, што могуць быць страты цывільныя ў горадзе Ідліб, тому што там вельмі шмат цывільнага насельніцтва, што гучала даволі дзіўна, паколькі літаральна зусім незадоўга да гэтага яны зруйнавалі адзін самы вялікі горад у Сірыі, населены цывільнымі, Алепа, у часе ягонага штурму. Я чуў версіі пра тое, што Расія, магчыма, была не столькі зацікаўленая ў канчатковай перамозе Башара Асада, колькі ў падтрыманні нестабільнасці і канфлікту у Сірыі, тому што у тым ліку зараз мы бачым ролікі паказваюць прапагандысцкія расійскія, дзе розныя дзеячы, Владзімір Жырноўскі і іншы тлумачыць адну з матывацыяў, чаму расейцы увайшлі ў Сірыю. Іхная версія ў тым, што каб прадухіліць правод газаправодаў з Персідскага заліва у еўразвяз, у Персідскім заліве было знойдзена незадоўга да вайны, у грамадзянскай вайны ў Сірыю, газавае радовішча, адно з найбуйнейшых у свеце, і якое належыць часткова Катару, які падтрымлівае апазіцыю, часткова Ірану, які падтрымлівае сірыйскія ўлады. Відавочна, што ні той, ні другі газаправод быў бы невыгадны Расіі ў выпадку поўнай перамогі аднаго з бакоў. Хаця Башар Асад яшчэ да грамадзянскай вайны неяк афіцыйна адмаўляўся, адмовіў адну з прапановаў на правядзенне гэтага газаправоду, сказаўшы, што гэта было б не ў інтарэсах ягонага саюзніка Расіі, але мы не ведаем, наколькі вялікіх і частых высілкаў вымагала такая адмова, калі яна залежала толькі ад добрай волі Башара Асада. Вось так Расія будуе сваю знешнюю палітыку, свае інтарэсы менавіта праз вайну і разбурэнне. Станіслав, дзякуй табе вялікі, што далучыўся да нашай праграмы. З намі на сувязі быў Станіслав Івашкевіч, кіраўнік беларускага расследавальніцкага цэнтру. Лукашенко ўпершыню прысвоіў ганаровае званне «Народны паэт Беларусі». Яго атрымаў Уладзімір Карызна. Да гэтага званнем «Народны паэт» былі ўганараваныя 8 творцаў. У тым ліку Янка Купала, Якуб Колас, Ніл Гілевіч і Рыгор Барадулін. Уладзімір Карызна выдаў больш за дзясятак зборнікаў паэзіі, а таксама кнігі для дзяцей. Вядомы ён і як паэт-песеннік. Больш за 200 ягоных вершаў пакладзеныя беларускімі кампазітарамі на музыку. Карызна мадыфікаваў тэкст гімну БССР аўтарства Міхася Клімковіча. Ён прыбраў з гімну савецкіх часоў згадкі пра Леніна і камуністычную партыю. У 2002 годзе Лукашенка зацвердзіў гэты тэкст як дзяржаўны гімн. Уладзімір Карызна працаваў у шэрагу рэдакцыяў беларускіх выданняў, мае ўзнагароды ад лукашэнкаўскіх уладаў, сярод іншага ордэн Францішка Скарыны і званне заслужанага дзеяча культуры Рэспублікі Беларусь. Спадарства, з намі на сувязі вядомы беларускі паэт і перакладчык Андрэй Хадановіч. Спадар Андрэй, вітаю вас. Добрый день. Скажыце шчыра, ці вы зайздросціце Уладзіміру Карызну, што ён атрымаў тытул народнага паэта? Першая зайздрасць, кепскае пачуццё, стараюся нікому не зайздросціць, а па-другое, спецыяльна вельмі і вельмі не зайздросціў бы свайму калегу з гэтым сумнеўным прызначэннем, бо інакш гэта цяжка неяк ацэніць. Паэт, чые песні на чые вершы я дзесьці хлопчыкам слухаў па бабуліным радыё. То бок ён даўно працуе на нейкай ніве, на нейкай дзялянцы. Сказаць, што ён выпадковы чалавек, не выпадае. У яго шмат кніжак дарослых, дзіцячых, перакладаў. Але з іншага боку, яго відавочна прызначылі
на гэты тытул як суаўтара сённяшняга беларускага гімну, які выклікае, мягка кажучы, неадназначныя асацыяцыі. Для мяне ён сёння, прыкладна як чырвона-зялёная рэінкарнацыя савецкага сцяга, які не толькі як бы абслугоўвае нашу псеўданезалежнасць, але ў нейкі момант яшчэ быў прычэплены да амонаўскай тэхнікі, скажем так. Прыкладна ў тыя ж часы дзяржаўны сённяшні беларускі гімн падноўлены карызна. Тэкст яшчэ старэйшага Клімковіча, БССРаўскі гімн, пачаў выкарыстоўвацца ў сумнеўнай функцыі. Як вы памятаеце, амонаўцы здзекаваліся з арыштаваных, прымушаючы спяваць. Ведаеце, раней пісьменнік савецкіх часоў мог мець мукі сумлення, калі дзеткі з-пад палкі, плачучы, вершы, уключаныя ў школьную праграму, вучылі на памяць. Твой тэкст як частка катавання ў турме — гэта больш сур'ёзны нейкі камень на сумленне. Я не ведаю, баюся, што ў рэпрэсіўнай нейкай сістэме, у таталітарнай сістэме літаратару, і калі ён ужо гуляе па правілах гэтай сістэмы, няма як без сур'ёзных наступстваў для кар'еры, для здароўя, не ведаю, адмовіцца ад гэтай пасады. Зрэшты, не здзіўлюся, калі ён і цешыцца. У любым разе, 2 гады таму, пасля назначэння Мікалая Чэргінца на гэтую пасаду, прысуджэння гэтага звання народны пісьменнік Беларусі, для мяне гэта канчаткова згубіла нейкую значнасць, нейкую сур'ёзнасць. Пасля Чэргінцоўскага што б зараз не адбывалася, гэта хутчэй цырк. У гэтым сэнсе наяўнасць народнага паэта карызны не прыбаўляе і не ўбаўляе нічога з гэтай гісторыі. Вось вы згадалі ўзнагароджванне Мікалая Чэргінца тытулам народнага пісьменніка, сапраўды 2 гады таму, але тут варта адзначыць, што Уладзімір Карызны — гэта беларускамоўны паэт, а Чэргінец увогуле расейскамоўны пісьменнік. Это увогуле ўпершыню ў гісторыі нават у часы Савецкага Саюза не давалі такога звання людзям, якія пісалі не на беларускай мове. Але агулам, калі паглядзець вось нядаўнюю гісторыю панавання рэжыму Лукашэнкі, узурпатар не даваў гэтых званняў на працягу дзесяцігоддзяў пісьменнікам, паэтам, а тут вырашыў спачатку Чэргінцу, цяпер вось Уладзіміру Карызну. На вашу думку, чым гэта можна патлумачыць, навошта гэта робіцца, і ўвогуле чым заслугоўваюць вось гэтае званне народнага ў Беларусі, у сённяшняй Беларусі? Як на мяне, тое, што зараз адбываецца, яно толькі праявіла двухсэнсоўнасць гэтага звання, якое існавала заўсёды. З аднаго боку, ад пачатку, хто б сумняваўся, што Янка Купала і Якуб Колас, якія ў 20-е яшчэ атрымалі гэтае званне, найлепшыя беларускія аўтары. Безумоўна, слова народны апраўдвалася. Літаратура не ёсць агульна народнай забавай. Народным футбалістам мог бы быць Мессі ці Роналдо, ці Алейнікаў і Гоцманаў у часы росквіту Дынамо Мінск. Вось гэта народная персона. Народны артыст — так. Літаратура інтэлектуальны занятак, таму найлепшы беларускі паэт Алесь Разанаў не толькі не атрымаў гэтай пасады, але нонсенсом было б гэтую пасаду прызначаць, бо гэта занятак не для ўсіх. Але з іншага боку, у сітуацыі з багушевічскіх часоў, калі у сітуацыі не да паўстання краіны і нацыі, не да працоўкі з ідэнтычнасцю нацыянальнай, канешне ж, найлепшыя беларускія пісьменнікі фармавалі Беларусь
і беларусаў дапамагалі нам зрабіцца тымі, кім мы сталі, але магчыма ўсе заслугі, але і ўсе пралікі у гэтым ёсць. Мы такія, у прынцыпе, як Купала выгукнуў у сваім «А хто там ідзе?». Але з іншага боку, ніхто ж не адмяняў таго, што пасада, звання, выбачайце, увесь час знакавая агаворка. Я кажу пра прызначэнне, пра пасаду. Бо гэта не народ выбіраў сваіх герояў. Гэта заўсёды было прызначэнне зверху, і сістэма давала гэтае званне людзям, якія гулялі па яе правілах ці, прынамсі, не супярэчылі сваім існаванням гэтай сістэмы. Таму, безумоўна, калі мы кажам Купала, Колас, Васіль Быкаў, Янка Брыль, ні ў кога не ўзнікае супярэчання, ні ў кога не ўзнікае нейкага пярэчання, а калі мы следам за Купалам і Коласам прамаўляем Петрусь Броўка, у народа ўжо з'яўлялася іронія. Памятаеце ты прыпеўкі «Петрусь Броўка піша лоўка» і гэтак далей. Найлепшыя рэальна пісьменнікі маглі не атрымліваць гэтай пасады. У Івана Чыгрынава гэтае званне было, а у Владзіміра Караткевіча гэтага звання не было. Сапраўды, так бы мовіць, народнага пісьменніка, якога чыталі ўсе і стаялі у чэргах па новыя кніжкі. Спадар Андрэй, калі адысці трошкі таксама вось ад гэтых званняў, узнагародаў і паразважаць агулам пра стан літаратуры ў нашай роднай Беларусі, то што пра яго можна сказаць і як увогуле цяпер быць выбітным, а таксама маладым пачаткоўцам, літаратарам у сітуацыі, калі за вольнае слова пераследуюць? Што такое сапраўдная літаратура, калі гэта нявольнае слова? Сапраўдная літаратура без вольнага слова, мне здаецца, такога немагчыма і памысліць. У гэтым сэнсе існуе сумная пераемнасць. Як пачынальнікі нашай справы сядзелі за сваю дзейнасць у Пішчалаўскім замку, як Якуб Колас, так і сённяшнія яго пераемнікі апынаюцца ў сітуацыі несвабоды. Увогуле парадокс сённяшняй беларускай сітуацыі. Прагнуць свабоды — гэта значыць першым трапляць у сітуацыі, дзе яна найбольш абмежаваная. В гэтым сэнсе ладная частка, важная частка беларускай культуры, беларускай літаратуры — гэта літаратура ў зняволенні. Кнігі, якія даступнымі сродкамі трапляюць на свабоду з-за кратаў. Творы Алеся Беляцкага і Максіма Знака, каб далёка не хадзіць па прыклады, высокі узор унутранай свабоды у, здавалася б, самай несвабоднай сітуацыі. Гэта з аднаго боку. З другога боку, кожны з нас робіць тое, што робіць магчымае. Больш развязаныя рукі і ёсць унутранай свабоды у людзей, якія фізічна знаходзяцца ў бяспецы за мяжою. Людзі, якія знаходзяцца сёння ў Беларусі, я гэта называю унутранай эміграцыяй і культурным падполлем, робяць той максімум, не прыцягваючы да сябе увагу, у тым ліку карнікаў, за сваё слова. Таму найлепшыя тэксты, я думаю, што мы пра іх пакуль проста не чуем. Яны альбо ствараюцца ў шуфляду, альбо ствараюцца для вузкага кола аднадумцаў, якія не здрадзяць, не здадуць, з якімі можна сарафанным нейкім радыё пашыраюцца ад чалавека да чалавека, як у
партызанскіх падпольшчыцкіх умовах. Таму вось яны сённяшнія межы даступнай смеласці і свабоды. Калі казаць пра ўзнагароды, то ёсць, вядома, вось званні народных паэтаў, народных пісьменнікаў, але мне найбольш узгадваецца нядаўняя ўзнагарода, гэта прэмія імя Францішка Ляхновіча за творчасць у зняволенні, і гэта вось вершы нашага калегі, журналіста, палітвязня Дзяніса Івашына, і мне падаецца, што хацелася, каб яшчэ больш людзі ведалі пра тое, як людзі ў цяжкіх умовах сапраўды ствараюць прыгожыя рэчы. Спадар Андрэй, вялікі вам дзякую, што пракаментавалі вось гэтыя літаратурныя і не вельмі навіны. З намі на сувязі быў паэт і перакладчык Андрэй Хаданович. Спадарства, дзякую за прагляд нашай праграмы. З вамі быў Вітаўт Ціўчык. Зычу волі і міру вам.